Ведаеце, дамы, у мяне ёсць такая фантазія вельмі кардынальна памяняць сваю прафесію. Але разам з навучаннем атрымаецца, што новую кар'еру я пачну будаваць толькі ў 45 гадоў. І спачатку мне это дужа палохала і спыняла, але потым я пачала звяртаць увагу, што і тут у Польшчы, у прынцыпе, ў Еўропе 45 гадоў это яшчэ такое даволі дзіцячы ўзрост. Як вы думаеце, ну, ці адгукаецца ў вас такое бачанне? Ну, слухай, я, уласна, змяніла прафесію, прыйшла ў журналістыку з інжынераў, літаральна ў свае 45. Ага. І я пачала проста са старту. Мне не было 5 гадоў навучання, таму я прыйшла і стала працаваць. І зараз гэта працуе так. Ну, напэўна, калі б я хацела лекарам працаваць, то, можа, трэба было б трохі падвучыцца. А ў многіх астатніх прафесіях вельмі проста ўсё зараз. У тваёй прафесіі, напэўна, узрост – это якраз такая скарбонка, так, на карысць? Так. Ну, між іншым, я памяняла працу, не кардынальна жыццё я памяняла 3 гады таму, але працу я памяняла па крысе з 35 год. І у мяне няма страху нават зараз, калі штосьці мяняць, няма такога, я не палохаюсь ад гэтай думкі, я ведаю, што гэта можна зрабіць. І мне ўвогуле падабаюцца такія думкі, што наше жыццё зараз такое, што мы можам некалькі жыццяў пражыць у межах вось аднаго жыцця. То я кажу, кола сансары, ўсё адменена. Можна жыць некалькі вось розных жыццяў. Насамрэч, гэта вельмі істотная тэма, як сябе знаходзіць у трэцім узросце. Трэці ўзрост, як яшчэ адна маладосць. Гэта праграма «Трэба пагаварыць», і ў гэтай тэме мне сёння дапамогуць разабрацца культавая журналістка і рэдактарка Ірына Новік і легендарная псіхалагіня Наталя Скіпская. Пачынаем. У мяне ўвогуле на гэту тэму ёсць свая такая ідэя, свая антынавуковая гіпотэза, которую вельмі цікава абмеркаваць са спецыялістамі, што сёлетнія мае равеснікі, многія з іх, то бок людзі, которым 50+, гэта такія новыя маладыя. То бок некалі на зломе эпох з'явіліся новыя рускія, которыя прыйшлі, бо старая эканоміка развалілася і трэба былі некія новыя людзі, новая кроў некая. А зараз таксама старая эканоміка развальваецца, сапраўдных маладых не хапае, і вось усе такія міравая закуліса взмалілась і кажа, калі ласка, усе сталыя, хто можа, устаньце там, хто адкуль, і станьце ізноў маладымі, бо некаму трэба працаваць. І вось зразумела, што не кожны, не кожная зможа ў 50+ адчуць сябе маладым, але ёсць такія шалёныя людзі, которыя такія, ну, трэба, значыць, трэба, ёсць за гад, значыць, мы будзем ізноў маладымі. І вось я думаю, што зараз трэба разглядаць гэтых новых маладых, которым 50+, як сацыяльную з'яву. І трэба гэта прямо вывучаць. Як ты бачыш, ёсць это як сацыяльная з'ява? Ну, конечно, жыццё змяняецца, і зараз такі час, што насамрэч новыя тэхналогіі, такі новы тэмп, канешне, ён несе такіх шмат пагроз, бо мы насамрэч усё ж такі фізічна не вельмі змяніліся за апошнія там 2000 годзе, так? То бок у нас цела наша разлічаны на пэўную такую нагрузку, ну, не такую, як мы зараз пражываем. Інфармацыйна і стрэсавую. Так, у нас шмат стрэсаў, мы шмат даведваемся хутка, і пра ўсё, што адбываецца на гэтай планеце, і гэта істотна змяняе нашу нейкую свядомасць. Але мне ідэя пра новых маладых вельмі падабаецца, бо я таксама крочу ў гэтым накірунку. Мне 45, але думка аб тым, што у 50, 55, 60 нават ёсць надзея на такое актыўнае жыццё цікавае, мне падабаецца. Значыць так, не проста ёсць надзея, а гэта наканавана. У цябе выбару няма, дарагая мая, а ў мяне тым больш. Але мяне вельмі насамрэч расчароўвае тое, што атрымліваецца пенсіі не будзе, бо я ўжо зараз хачу на пенсіі. Ну, навошта на пенсіі, калі мы ізноў маладыя? Ну, што за ерунда? Скажы, калі ласка, а ці звяртаюцца да цябе людзі, якія шукаюць сябе ў гэтых новых умовах новай маладосці? Ведаеш, зараз у мяне такая сітуацыя, што шмат маладых кліентаў, але у нас у псіхатэрапіі ёсць пэўныя нейкі такія базавыя такія веды, і мы кажам пра тое, што ёсць узрост, з якога няма сэнсу рабіць псіхатэрапію.
О. Бо чалавек ужо такі не гнуткі, ён мае невялікі такі, скажам, рэсурс на тое, каб змяняць свой характар і пэўныя нейкія там свае патэрны. Але я магу сказаць, што ў мяне былі людзі раней, у Беларусі я працавала з такімі больш сталага ўзросту, і самая старэйшая жанчына, якая да мяне звярталася, 73 гады. 73 гады было. І гэта было вельмі цікава, бо такая праца вельмі адмысловая. Ты можаш пабачыць усё жыццё, ось гісторыю жыцця чалавека і вынікі бачыш больш яскрава. З маладымі гэта яшчэ як быццам бы ўсё ў такім у развіцці, у працэсе, і там можа быць і так, і гэтак, і гэта, канешне, па-іншаму. Але магу сказаць, што тыя людзі, якія прыходзілі да мяне ў такім ужо ўзросце, яны выклікаюць да мяне у мяне вялікую павагу, бо яны былі гатовыя мяняцца. Шмат хто з людзей старэйшага ўзросту, на жаль, дарэчы, не гнуткія, не здольныя мяняць свядомасць, ім не цікава тое, што адбываецца, яны быццам бы увесь час жывуць у тым у прошлым. Ведаеце, ёсць пэўны набор такіх клішэ і тэндэнцый, якія я хачу, каб мы с вами абмеркавалі. Вось, напрыклад, негнуткасць, напрыклад, і такой кансерватызм. Але мне падаецца, што тут больш гісторыя пра асобу, чым пра ўзрост. Хіба не? Тое, што вось гэтыя новыя маладыя, чаму вось яны новыя і чаму яны маладыя? Уласна, няма ў нас выбару заставацца пры сваіх стэрэатыпах і пры сваіх клішэ. Нас жыццё, час паставіў у такія ўмовы, што мы мусім змяняцца і мусім дабравольна абнуліць частку свайго мінулага досведу, адмовіцца ад яго і пачаць на нова, як усе маладыя, з нуля. А як нуля. Гэта адбываецца? То бок, як што, гэта адбываецца? Што это, да? Напрыклад, эміграцыя. Ох, не напрыклад, гэта, прынамсі, гэта можна казаць пра тых, хто з'ехаў. Яны вымушаныя вучыць новую мову, неяк адаптавацца ў новае асяроддзе. Угу. Але хто застаўся ў Беларусі, тут... Слухай, не. Ну, я маю ўласны досвед супрацы з універсітэтам Залатога веку ў Гродні, і ён працаваў ўжо шмат гадоў да вось гэтых падзей усіх трагічных 20-го года, і туды прыходзілі людзі 55+, людзі гэта ў асноўным жанчыны. Мужчыны ў нас не хочуць альбо хадзіць на такія штукі, альбо дажываць на 55+. Чо-то какое-то вот дзівная такая з'ява. Ну, дык вось, і яны і мовы вучылі, і танцы некія рабілі, і дэфіле модныя паказы, і нешта там з воўны лямцавалі, і ў падарожжы ездзілі, на экскурсіі хадзілі. То бок, рэальна гэты запыт ёсць. І можа, вось, умовы тады, так? Мусіць быць умовы для гэтага? Ну, вось тады гэта, конечно, былі проста як бы умовы і ўласныя жаданні, в 10 гадоў назад. А зараз для многіх гэта ўжо як бы альбо ты змяняешся і робішся новым маладым, альбо, ну, ты проста не маеш шансаў неяк захаваць сябе. І ведаеце, вось яшчэ кансерватызм не толькі наконт ідэяў, але кажуць часцяком, што кансерватызм палітычны, вельмі ўласцівы людзям больш дарослага веку. І для мяне самы вялікі паказальнік, што это таксама вельмі такая асабістая гісторыя, это чароўныя маршы пенсіянераў. Да, гэта ж дрыжыкі ідуць, калі, ну, шчыра, кожны раз, калі я на это назірала, думаю, ну, калі рэвалюцыю зробяць гэтыя людзі, то это будзе неймаверна. Цалкам можа быць, як бы новыя маладыя, новыя часы, новыя умовы. У іх ёсць досвед палітычнай барацьбы і выжывання ў неспрыяльных такіх палітычных сітуацыях, таму я не здзіўлюся. А як вось з псіхалагічнага пункту погляду, як вот это закасціненне адбываецца? То бок, натуральна, это асабістая гісторыя, як мы вызначыліся, але, ну, як бы ёсць пэўны паттерн. Час нічога не змяняе. Змяняе толькі тое, чым вось гэты час напоўнены. І менавіта тое, што людзі жывуць пэўны такі працяглы час і робяць тое самае, то бок яны замацоўваюць вось гэтыя паттерны. І так адбываецца, што ўвогуле наша псіхіка такую мае тэндэнцыю да спрашчэнняў і да аўтаматызмаў. Нам складана ўвесь час нешта змяняць. Вось нават калі ты выходзіш з хаты на працу, на ключ закрываеш дзверы, ты
так сябе аўтаматычна так адсочваеш, што ты не памятаеш, а ці закрылыя дзверы. Ну, так. Вось, і мозг заўсёды ну, знаходзіць нейкія спосабы сэканоміць энергію. І таму аўтаматызмы гэта такая тэндэнцыя, якую мы маем. І людзі, якія жывуць працяглы час, робячы адно і тое самае, яны іх замацоўваюць. То бок, каб был аўтаматызмам нешта змяняць, то для гэтага трэба мяняць увесь час. То бок, неабходныя акалічнасці. Калі ты, напрыклад, вандруеш, сёння ты размаўляеш на ангельскай мове, заўтра ты слухаеш іспанскую не разумееш, потым спрабуеш яе зразумець. То бок, вось трэніроўка. Так, так, вось менавіта вось гэтае туды-сюды нешта змяняецца ўвесь час, а не па адной той самай калее. Быць а маладой даволі сур'ёзны выклік, так. Так я скажу, што вось якраз маё пакаленне, гэта тыя людзі, у каго пастаянна змяняць патэрны паводзінаў, як бы гэта тое, што аўтаматычна выпрацавалася, бо мы нарадзіліся ў адной краіне. І як бы калі б я жыла па той траекторыі, которая мне была вызначана вось у за савецкім часам, то я б уже ў наступным годзе пайшла на пенсію і на лецішчы б, не ведаю, клубніку садзіла. Ой, гучыць як мара, канешне. Для мяне так сама. Так у мяне ўжо тры разы змянілася жыццё. Я ўжо мільён разоў змяняла прафесію. Я мільён разоў мяняла там мову, на якой я гаварю. Я вывучыла некалькі замежных моваў. І многія людзі ў маім пакаленні, яны вось такія. То бок, тыя, каму сёння 50+, яны маюць досвед вось гэтага аўтаматычнага прыстасавання, даволі хуткага. І вось таму вось менавіта ў майго пакалення вось ёсць шанс, і як бы, ну, яны рэалізуюць гэта, вось быць з новым маладымі. І сёння ж, ну, просяць сталых людзей там застацца на працы, просяць змяніць прафесію, просяць перавучыцца і зноў прыйсці ў жыццё, як бы са сваім жыццёвым досведам хутчэй атрымаць новую кваліфікацыю, хутчэй убудавацца ў калектыў. То бок, я думаю, што стэрэатыпы пра сталых людзей вельмі нам замінаюць сёння. Ну і ўласна сталых, што такое сталых? Вось кажу, так. У мяне, у маім жыцці ў дзяцінстве ёсць фотачка, я 5-гадовая сяджу побач з бабуляй на лаўцы, там каля хаты бабулі, там на мінутачку 53 гады, яна маладзейшая, чым я, але яна такая, ну, бабуля, ўсё ўжо, як бы, да, ўсё, толькі внукаў гадаваць. Ну, я как бы так не ведаю, ці быў бы ў мяне час гадаваць внукаў зараз. Каб унукі былі, вось, але ну, іншы зусім падыход да жыцця. А як памянялася падыход да знешнасці жаночай, праўда? Адназначна. Вось як ты это заўважаеш? Я бачу, што, па-першае, увогуле лукізм зараз, ну, такая непрымальная гісторыя, а па-другае, нават вось реклама H&M апошняя, там самыя розныя жанчыны, і я была так усцешана гэтым. А таму, што маладых не хапае паўсюль і ў рэкламе таксама. Новых маладых. І новыя маладыя мусяць вось гэту нішу закрываць сабой. І як бы, каб гэта неяк, ну, апраўдаць, умоўна кажучы, ну, гэта вось і праз маркетинг робіць. То бок, ён кажуць, во, новыя маладыя ў нас на вокладках. Калі ласка, усе астатнія. Акрамя таго, што яны на вокладках, яны яшчэ і актыўныя спажыўцы? Безумоўна. Так, вось гэта такі галоўны чыннік, бо маладым. Зараз вельмі складана зарабляць грошы, ім складана працаўладковацца. Старт жыцця і кар'ера зараз ускладнілася вельмі з-за таго, што жыццё памянялася. А тыя людзі, якія ўжо там у сталым узросце, у іх ўжо нейкае упарадкаванае жыццё, і яны, ну, такія новыя добрыя пакупнікі. У іх ўжо неяк там усё больш свядома. Калі кабета... Да, і не толькі рассада табе трэба. Ну так, так. І ўвогуле яшчэ вось я слухала і думала, што зараз тыя стэрэатыпы, якія змяняюцца у нашай прасторы, там у Беларусі і на постсавецкім, на постсавецкай прасторы, гэта ж увогуле тыя стэрэатыпы, якія былі 30 год у Еўропе. Я памятаю, як 30 год таму я першы раз прыехала ў Нідэрланды, я бачыла вось гэтых людзей такога ўзроста, бабулек, дзядулек, але яны сядзелі па кавярнях,
яны хадзілі на курсы замежных моваў, яны там зусім іншае жыццё мелі тады яшчэ. І проста, ну, здаецца, ўсё ж такі за гэты час тое, што ўсё ж такі атрымалася нават у Беларусі, гэта больш еўрапейскай краінай стаць. Мне так падаецца. А як вы ставіцеся да такой з'явы, як культура другой маладосці? Гэта сацыяльная з'ява. Вось гэта тое, што я кажу, што гэта час патрабуе. Это не то, што мы выбралі там, я хачу там сабе 25-ю маладосць. Ну не. А менавіта як, якія рысы культуры маладосці? То бок што, што это вбірае ў сябе это паняцце? Ну, глядзі, сёння сталыя там жанчыны, напрыклад, ці мужчыны, яны ходзяць з сучаснымі айфонамі і нармальна сабе прыстасоўваюцца і не толькі з кнопачнымі Nokia там запроста можа быць, да? Яны ўмеюць кіраваць, яны ўмеюць змяняць прафесіі, яны ўмеюць тусіць недзе там падарожнічаць, вось пра што мы марылі і там думалі, вау, гэта толькі японскія пенсіянеры могуць падарожнічаць. Зараз аказваецца, што могуць яшчэ і беларусы, беларускія запраса сабе дазволіць у сталым веку паглядзець свет. Як бы такая гісторыя, што натуральна са зменай медычнай дапамогі і дасяжнасці да медычнай дапамогі. Людзі пачынаюць даўжэй жыць, але такая эта гісторыя, мне падаецца, для Беларусі, што это больш будзе жаночая гісторыя. Вось як ты казала, не хочуць альбо не дажываюць, і ў Беларусі разрыў паміж даўгалеццем 12 гадоў. То бок это будзе жаночая краіна. Што значыць будзе? А, ну Беларусь, да. Беларусь увогуле жаночая краіна. Ну вось тут я скажу як спецыялістка, што калі мы хочам, што каб у нас усё ж такі былі не толькі жанчыны, у такім узросце, то трэба, канешне, дбаць о нашых мужчынах, якім сэнсе змяняць культурную норму, што тычыцца псіхалагічнай гігіены і ўвогуле паводзінаў мужчыны ў эмацыйным сэнсе, бо у нас усё ж такі вось гэты ціск грамадства застаецца то пра тое, што мужчыны не маюць там і не выказваюць нейкіх эмоцыяў. І мяне вельмі радуе тое, што вось, ну, да мяне, напрыклад, прыходзіць шмат кліентаў мужчын. І я думаю, што вось за гэтым будучыня. Усё ж такі не хацелася, каб толькі жанчыны былі ў грамадстве. Хацелася б, каб мужчыны таксама жылі доўга. Натуральна, это вялікая праца, мне падаецца, вот эта таксічная маскулінасць, это тое, на чым настолькі доўга трэба працаваць. І я нават не ведаю, ці мы даму рады за адно пакаленне, таму што это же не толькі мужчыны не плачуць, але яшчэ мужчыны адказныя за ўсё на свеце і сацыяльная норма, так што жанчына плача на нормально, а мужчына нормально, калі п'е. Ну, это ж ні ў якія брамы не лезе. Я недавно кліент адзін сказаў, калі ось такая была там чулая гісторыя, ён сядзеў, плакаў і кажа: "Я ось калі ішоў да вас, думаў, што гэтага ніколі не адбудзецца, не веру, што гэта магчыма". Што ён заплача? Што ён заплача, так. Могуць яны і плакаць, і пачуццяў там шмат, і насамрэч мне вельмі шкада мужчын, што яны вось пад гэтым прыгнётам грамадства, з гэтай таксічнай маскулінасці жывуць. А я б сказала, што, ну, могуць, напэўна, мужчыны самі разабрацца з гэтым, цалкам яны разумныя, нешта там сабражаюць. Не очень. Гэта не пра то. Вот я падазрывала. Не, гэта не... Чакайце, разумная, але эмацыйны інтэлект і просты інтэлект, як інтэлект, гэта зусім розныя рэчы. Ось можна галавой шмат што ўсвядомліваць, але не мець магчымасці указаць пра свае пачуцці, нават іх адчуваць. Гэта вельмі розныя рэчы, насамрэч. Ну, але я як бы не пра то я хацела сказаць. Я хацела сказаць, што вось я, напэўна, да таго светлага часу, калі мужчыны будуць жыць столькі ж, сколькі жанчыны, не дажыву. І я разглядаю вось свой сталы век, вось сваё сённяшняе жыццё, прынамсі, як жыццё больш у такім сестрынстве, у кантакце з жанчынамі. І мне гэта вельмі падабаецца, што з'яўляецца гэта салідарнасць, адкрытасць, шчырасць, магчымасць дзяліцца досведам, як бы не прагінацца, бо вось, як вы казалі, што вось таксічная маскулінасць, то жаночая сацыялізацыя, яна таксама вось як бы так маўчы будзь хітрай, да, пацерпі, да, уступі, вот это вот, да, ён мужчына, там ты дзе-небудзь за вот схавайся. І тое, што зараз з'яўляецца вось такая магчымасць для жанчын, незалежна ад узросту,
что там ты уже, альбо там ты еще молодая, помолчи, там ты уже дуже старая, помолчи. Зараз, что можно раскрыть жанчыну як асобу, я раскрываю своих сябровак, своих близких, калежанак, вось як просто выбітных асобаў, ну, для мяне гэта просто вау. І гэта такое новае у маёй новай маладосці. Бо ў звычайнай маладосці мне казалі, што там сяброўка, яна абавязкова там кавалера адаб'е, там ці зайздросці, там ці яшчэ нешта, як бы то бок таксама таксічныя даволі былі стасункі паміж жанчынамі. А вось у гэтай новай маёй маладосці гэта просто крыніца сілы і натхнення жанчыны, которая побач са мной. Гэта чароўная гісторыя, але ёсць яшчэ такая акалічнасць, што ўвогуле, калі мы абмяркоўваем такую сусветную тэндэнцыю, то гаворка ідзе пра сталенне і старэнне ўвогуле насельніцтва. То бок раней была праблема, што шмат дзяцей нараджаецца, а цяпер, ну як бы тэндэнцыя, што не столькі дзеці нараджаюцца, колькі людзі ўвогуле даўжэй жывуць. І вось, напрыклад, паводле банка сусветнага банку, мы зараз кшталту паставілі рэкорд па колькасці сталых людзей у свеце, і я падазрыю, што гэта яшчэ не рэкорд. Ну, як бы на сёння так, але праз 10 гадоў будзе новы рэкорд. Так, і вось ААН палічылі, што ў Беларусі ў 50-м годзе будзе 36% насельніцтва людзі 60+, то бок гэта даволі вялікі адсотак, гэта больш, чым адзін працуючы чалавек на да аднаго пенсіянера. Як вы думаеце, што мае адбыцца ў грамадстве, каб вот гэта суіснаванне было камфортным? Таму што вось як ты кажаш, хтосьці можа вот так актыўна пазіцыю займаць, але як вось Наталя падкрэсліла, што ўсё ж такі, ну, арганізм ён можа і збаіць. Я б па-першае, на што звярнула ўвагу, калі мы гаворым пра Беларусь. У Беларусі вельмі, ну, неяк так настроена вось гэта грамадства і, можа, нават не столькі грамадства, колькі супраца, суіснавання дзяржавы з грамадствам, которае нараджае сацыяльнае іждзівенчаства. І вось як бы вось дачакацца пенсіі, і мне вот можна будзе не працаваць, а мне дадуць. Там я хворы, я буду сядзець, мне дадуць. І гэта не то, што людзі такія кепскія, а ў нас жа дзяржаўная палітыка так збудавана, што калі там і не то, што моцна дадуць, канешне. Ну, але як бы калі вот, дапусцім, у цябе дзіця інвалід і ты маеш пенсію па догляду, то ты не маеш права працаваць. А, ты маеш рацыю такая, так. Альбо там калі ты пенсіянер і падпрацоўваеш, што ў цябе забіраюць частку пенсіі. То бок як бы дзяржава кажа, вот сядь на попу роўна і сядзі, і будзеш дзіцем. А іначе будзе горш, так. І вельмі доўга да гэтага прывучалі. А зараз эканамічная сітуацыя такая, што ну не, як бы ты сталы, ты можа там не вельмі, не зусім фізічна такі, як большасць людзей, але ну трэба працаваць. І вось гэты канфлікт кагнітыўны ў грамадстве, ён ёсць. І праз што яго можна зняць? Ну, гэта ж інклюзія, гэта роўнасць. Гэта вось тое, што мы бачылі, як вы выказалі ў Европе, што мы бачым людзей на вазках у грамадскай прасторы. А ў Беларусі падзі выедзі з хаты на вазку, так, ці яшчэ што-небудзь. То бок, ну, вось тут нашмат больш глыбокія тэмы, чым проста эйджызм падымаюцца, канешна, чапляюцца. Іждзівенчыства – это такая вялікая балючая з'ява. А што яшчэ? Вось гэты погляд назад, жыццё мінулым. Гэта ж, напэўна, таксама карысна дзяржаве? Канешне. Чаму зараз ось столькі гэтай настальгіі і размоваў, там, усякіх тэкстаў, прапаганды працуе на вяртанне ў мінулае, ў гэтыя савецкія часы? Калі чалавек у сваім узросце, у сталым, глядзіць у мінулае, а не ў будучыню, то так і адбываецца. Калі не бачыш перспектываў, калі ў цябе няма, быццам бы, для чаго жыць, няма ніякіх надзеяў на нешта цікава іншае, то пачынаецца настальгія па тых цудоўных часах, калі ты быў малады, калі было і кіно лепшае, і марозіва там. А насамрэч проста былі эмоцыі, так? Насамрэч ты быў проста малады, проста ў цябе былі надзеі, ў цябе было другое ўспрыняцце таго, што адбываецца. Вось, і між іншым яшчэ хачу сказаць, што вось гэтая стымуляцыя настальгіі па тых часах, яна яшчэ працуе такім чынам, што тыя людзі, якія не глядзяць у будучыню, яны таксама робяць ціск на сваіх блізкіх унутры сям'і. То бок, давайте мы вернемся туды, дзе там я ведаю. Я бачыў там добра, так? Ну так, птічка летім са мной, там много вкуснага. Вось атрымліваецца, што для таго, каб мы маглі рухацца наперад, неабходна, каб гэтыя людзі
ну, бачылі будучыню, нават альтэрнатыву так? Таму, ну, не толькі светламу мінуламу, але і светлай будучыні таксама. А як на тваю думку, то бок які псіхалагічныя, я не ведаю, практыкі трэба ўвесці ў грамадства, каб не было вот этой вось там, ну, я не ведаю, напрыклад, людзі сталага веку займаюць месцы працоўныя ці яшчэ штосьці там, вам ужо пара сыходзіць. Мне падаецца, што ў нас зараз усё ж такі ну, такая патрыархальная сістэма і патерналізма шмат у грамадстве. І неабходны выхад на гарызанталь, каб людзі рознага ўзросту маглі паміж сабой камунікаваць на роўных. І, канешне, тут што неабходна, то вучыць людзей з павагай адносіцца да людзей рознага ўзросту. І гэта тычыцца не толькі там сталага ўзросту, але і дзяцей. Бо ў нас ёсць такі, ну, ёсць такая хіба, перакос такі, што ў нас трэба паважаць дарослых, паважаць там старэйшых, але, як я кажу, к некаторым людзям старасць прыходзіць з мудрасцю, а да некаторых адна. Ну так. Вось. І то бок усё ж такі вось гэтую павагу, роўнасць і выхад на гарызанталь трэба выхоўваць у людзях. Трэба паважаць усіх, незалежна ад іх узросту, і інтэграваць людзей, таксама людзей на вазку. Я згодна з гэтым цалкам. То бок і яшчэ, дарэчы, хачу сказаць такую рэч. Мне вельмі падабаецца тое, што зараз вось змяняецца гэтая парадыгма, і я лічу, што трэба змяняць вось гэтую тэндэнцыю там нараджайце больш дзяцей. Чым менш дзяцей у сям'і, увогуле ў грамадстве, калі не шмат дзяцей у сям'і, то ўсё ж такі вартасць жыцця кожнага іншая, яна адчуваецца нават па-іншаму. І гэта вельмі добрая з'ява, бо калі ў нас, выбачайце, мы як такая рэсурсная база для краіны, для дзяржавы былі, то бок кожны нейкі вінцік атрымліваецца. Таму ўсё ж такі трэба падыходзіць да пытанняў нараджэння дзяцей так больш свядома і мяняць вось адносіны ўнутры грамадскасці. Я дадам трошкі яшчэ, ў мяне таксама ёсць балючая тэма ў гэтым плане, што паважаць і сталых, і маладых, і інтэграваць усіх у жыццё грамадства. Вот мяне вельмі бесіць. Ведаеце, што калі набіраюць на які-небудзь там курс, і там абмежаванне да 35 гадоў, і я сябе адчуваю, вот, не ведаю, кім, перастаркам трэцяга сорта, невядома кім. Хаця, ну вось, я прыйшла ў журналістыку ў 45, вот рэальна. Ну, там, скразнякі ў галаве, другая, 25-я, 10-я маладосць. Неважна, чаму. Я прыйшла нулём. То бок у мяне тэхнічная адукацыя. Я не ведаю, як словы складаюцца ў сказы. Але мне 45. І все праграмы для пачаткоўцаў для мяне закрытыя, бо все, прабач, ты слишком для нас старая, ты нам не пасуеш, мы там эти маладыя, прекрасныя, а ты как-нібы там сама ў закуточку разбірайся. Ну, окей, я магу, бо я яшчэ не такое магу, але гэта вельмі бесіць. Слухай, ведаеш, што я недавно нават сварылася з арганізатарамі адной такой навучальнай школкі, таму што я таксама перастала власіць в гэты адрэзак, але ў мяне нарэшце сфарміраваўся запыт на это. То бок, ну, невядома там, калі табе... Добра, калі ты ўжо ў 20 ведаеш, чым ты будзеш займацца, калі вырасціш і там на всю сваю дарогу, але вось як ты добра сказала, што можна некалькі жыццяў пражыць, і калі ў цябе ўжо сфарміраваны запыт, натуральна ты ідзеш ўжо, ну, за пэўнымі рэчамі, не проста азнаёміцца. Я хачу вот такі інструменты, мне яны спатрэбяцца на такую штуку. І я там цэлую вайну вось зараз веду з арганізатарамі курсаў, чаму вы вот вырашылі, што пасля 35 ўжо людзі не прыдатныя. Пакуль яны яшчэ мне нічога не сказалі. Але, ну, такога толковага, там ўжо шмат напісана. Але як бы праца ідзе, так што... Ага. І вы глядзейшы, таксама ж жыццё мяняецца вельмі хутка, так вось мы тут усе з розных бакоў пра гэта кажам. І у нас няма шансу выбраць прафесію, там ці род заняткаў аднойчы на ўсё жыццё. Практычна ні ў кога няма шансу. І мы не то, што гэта вот твой капрыз, там ці мой капрыз, што а давайце-ка я там зараз пабуду, не ведаю, кітарэжысёрам, вот хочацца мне, да?
запыт ёсць, ёсць патрабаванне. Альбо вось моя прафесія, вот я інжынер-механік, зваршчык, прасці Господзі, яна была запатрабаваная, калі быў саюз. Бо таких спеціалістаў было мало, і їх треба було во всі там ці дальні уголки галактик розсилати. Але союзу нема, і потреби у цій спеціальності нема, а диплом у мене є. А ще штучний інтелект до нас зараз приходить, ще між спеціальностями залишається для людей. Ну, таких класичних. Безумовно. І я просто вимушена зміняти, я вимушена думати, а як мені свої веди, свій досвід пристосувати у новим, ось гетим осяроді, каби бути корисною громадству. А мені кажуть, ну ні, тобі вже там больше, чем 35, все, отработанный материал. Ну, камон, так не бывает зараз. Вестобок зараз, гэта неяк трэба донести тым, кто формирует гэта все программы навучальные, что не для молодых, а для початковцев. Гэта принциповая розница, бо пачаць можна у любым узросце. Давайте, може, з гэтага і пачнем формулювати пэўныя парады. Вось, напрыклад, моя парада это, калі хочаш, каб твае правы былі абароненыя, калі ласка, рабі што-небудзь. Вось я, напрыклад, веду эту святую вайну, шчыра запрашаю ў всіх людзей 35+ далучацца, таму што калі мы будзем маўчаць пра нас і не даведаюцца, таму вось калі ласачка. А што вось з псіхалагічнага пункту погляду, можна і для захавання сябе, альбо для грамадства, што бы ты параіла? Гнуткасць трэніраваць. Вось менавіта працаваць над тым, каб захоўваць, разбудоўваць гэтую гнуткасць. Вучыце замежныя мовы. Слухайце класічную музыку, складаную аркестровую, займайцеся сваім здароўем, спортам. Ну, не кажу пра тое, што бегаеце марафоны, калі пасуе добра, але ўсё ж такі трэба дбаць аб сваіх целах, каб вось гэтае было кіслароднае жывенне клетак, бо нам гэта неабходна, бо мы ўвесь час сядзім, мы з вамі таксама сядзім. Дарэчы, мы з табой вось перад запісам праграмы акурат гаварылі, аказваецца, адзін з чыннікаў Альцгеймера, самай страшнай хваробы, як па мне, для людзей залатога ўзросту, это таксама маларухомы лад жыцця. Так, увогуле дэменцыя гэта тое, што пагражае здароўю і ментальнаму здароўю, так. У тым ліку людзям сталага ўзросту. То бок трэба дбаць аб сваім мозгу, рабіць таксама там пальчыкавую гімнастыку, напрыклад, граць на нейкіх музычных інструментах. Гэта ўсё вельмі карысна для нашага, у тым ліку, ментальнага здароўя. І яшчэ вандруйце, калі ёсць магчымасць, нават у межах Беларусі гэта магчыма. Не трэба сядзець увесь час у сваім горадзе. Просто змяняйце вось тую карцінку, якую вы бачыце. Гэта нам неабходна. Нам патрэбна, канешне. А як гэта працуе? Вось ты памяняла карцінку, і што это табе дае? Ты свае некія сваё бачанне таго, дзе ты знаходзішся, змяняеш таксама. То бок у цябе ёсць вось гэта пачуццё таго, што жыццё рухаецца. То бок стабільнасць гэта цудоўна. Гэта вось так. Нам вельмі не хапае зараз, але нам неабходна і рухацца таксама, змяняць нешта. Вось гэтую гнуткасць нашу трэніраваць. Гэта вельмі важна. Дзякую, Храмены. Ірына, а твая парада якая можа быць? А моя парада быць новымі маладымі. Ну, я так разумею, што вынік выбару там няма. Выбару ў нас няма, і вось у гэтую новую маладосць трэба ўваходзіць так, як мы ўваходзілі ў сваю рэальную маладосць. То бок, не баяцца, спрабаваць, памыляцца, даказваць сваю правату. Балет. Адзіная моя неспраўджаная мара гэта балет, але улічваючы, што пенсіі ў мяне не будзе, я думала, на пенсіі буду балерынай. Ну, здаруй, калі ласка. Дзе-небудзь у прамежках паміж праектамі я как это паучусь делать фуэты. Дзякуй, шчыры, дзякуй, мілыя спадарыня, што мы абмеркавалі гэтую тэму з такой цеплынёй, з такой энергіяй, маладой. Так, гэта была праграма «Трэба пагаварыць». Дзякуй, што вы былі з намі. Калі ў вас ёсць нейкія пытанні, вам трэба нешта абмеркаваць, вы можаце звернуцца па дапамогу альбо да нас праз сацэткі, калі для вас гэта бяспечна, альбо скарыстайцеся нашым сайтам. Пабачымся!